Добры вечар усім слухачам і гледачам нашага YouTube канала. Сёння у студыі Магілёўскага раёна журналіст Уладзімир Лапцевіч. Восень гэтага года адзначылася працягам зачысткі грамадскага сектара Беларусі. Ліквідаваны мноства арганізацый. Мэтай многіх з іх была папулярызацыя беларускай мовы і культуры. Цяпер з фармальнага пункту гледжання у Беларусі няма, напрыклад, ні таварыства беларускай мовы, якое існавала з 1989 года, ні грамадскага аб'яднання Беларускі народны фронт Адраджэння, БНФ Адраджэння, які ў сваю чаргу сваю гісторыю вёў з 1988 года. Што значыць для сяброў гэтых арганізацый, ды увогуле для культурнай прасторы Беларусі, для моўнай прасторы Беларусі ліквідацыя вось гэтых адраджэнскіх, кажучы мовай канца 20 стагоддзя, арганізацый? Аб гэтым мы сёння размаўляем цяпер ужо з былымі старшынёй Магілёўскай абласной арганізацыі ТБМ імя Францішка Скарыны Міхасём Булавацкім. Добры вечар. Добры вечар, спадар Міхась. І былым ужо таксама старшынёй Магілёўскай абласной арганізацыі грамадскага аб'яднання БНФ Адраджэння Віталём Макарэнкам. Прывітанне, паважанае спадарства. Ну, я пачну з таго, што звярнуся да спадара Міхася. Вось вы некалькі год, я дакладна не скажу, ну, пэўна, 3 ці 4 гады ўзначальвалі Магілёўскую абласную арганізацыю таварыства беларускай мовы. А вось чым было для вас гэтае аб'яднанне, я маю на увазе таварыства, і што яно дала на працягу сваёй больш чым 30-гадовую гісторыю для нашых магіляўчан і жыхароў вобласці? Ну, я удакладнюю, я ўзначальваў абласную арганізацыю ТБМ з самага пачатку, калі яна стварылася ў 1993 годзе. Я меў на увазе апошні час. І вот атрымалася так, што з мяне яно пачыналася і мною заканчваецца, ну, у сэнсе маім кіраўніцтвам. А арганізацыя гэта, ну, адна з самых актыўных, самых дзейсных у абароне беларускасці, беларускай мовы, беларускай культуры. Яна створана ў 1989 годзе, прычым створана на ўзроўні дзяржавы. Заснавальнікамі былі некалькі міністэрстваў: Міністэрства культуры, Міністэрства адукацыі, Саюз пісьменнікаў, універсітэт БДУ, хто там яшчэ, Акадэмія навук і шмат іншых вельмі высокіх дзяржаўных устаноў. А таксама выбітныя людзі, напрыклад, Ніл Гілевіч, які і першым узначаліў гэта таварыства. За сваю больш чым 30-гадовую гісторыю таварыства дасягнула вельмі шмат. Ну, успомнім, што яшчэ на пачатку 90-х гадоў беларуская мова была адзінай дзяржаўнай у Беларусі, Беларусі, і так. тады яна пачала вельмі актыўна развівацца. І, нягледзячы на тое, што апошнія 320 год яе спрабуюць вынішчыць, яна, як толькі з'яўляецца нейкая магчымасць, нейкая лазейка, яна адразу выходзіць на паверхню, як это было, скажем, 100 гадоў назад, як беларусізацыя пачатку 20 стагоддзя. Вось і зараз за гэты час зроблена для адраджэння беларускай мовы і беларускай культуры вельмі шмат, у тым ліку намаганнямі ТБМ. Ну, а вось непасрэдна на Магілёўшчыне, што можна сказаць, што ў актыве ТБМ, Магілёўскага ТБМ? Ну, у актыве тое, што ствараюцца беларускія класы. Яны у пачатку 90-х гадоў, іх было вельмі шмат, іх где-то 7% магілёўскіх школьнікаў вучыліся на беларускай мове. Праўда, з 95 -го года гэта пачало уже затухаць, і потым мы пракладвалі вялікія намаганні, асабліва намаганнямі Алега Дзячкова, каб адкрываць у Магілёве уже з гэтага стагоддзя наноў беларускі клас. Яны цяпер адкрываюцца, маленькія, праўда, але адкрываюцца. У двух школах такія класы ёсць. Ну, потым вельмі шмат іншых праектаў ажыццёўлена. Сам я, напрыклад, узначальваў, арганізаваў і праводзіў беларускае пяціборства. Гэта кшталту такая алімпіяда абласная, толькі не по одной дысцыпліне, а по пяці важнейшых дысцыплінах, у тым ліку мова, літаратура, гісторыя, матэматыка і прыродазнаўства. І праз 18 ужо праведзеных такіх спаборніцтваў, у якіх удзельнічалі школьнікі Магілёўскай обласці, старшыя класы, больш за 500 чалавек далучыліся да беларускасці праз гэтыя спаборніцтвы. Ну а цяпер, вось цяпер гэтае беларускае пяціборства, ну і таксама беларуская дыктоўка, якая праводзілася заўсёды да Міжнароднага дня роднай мовы, ці будуць яны далей праводзіцца ў Магілёве? Тут ведаеш, якая справа: тут недругам беларускасці дапамагае ковід, на вялікі жаль. Мы зараз апошні год, вот 20-м годзе мы яшчэ праводзілі беларускае пяціборства, уже 21 годзе мы на пачатку года праводзім, уже, на жаль, не было менавіта з-за ковіда. Так маглі б яшчэ правесці, каб не ковід. Дыктоўка, ну, яна, мабыць, будзе праведзена, пакуль яшчэ да вясны, як да лютага, да лютага. Далёка, там паглядзім, як оно будзе. Ну, в прынцыпе, ёсць чым ганарыцца. Спадар Віталь, ну а у вас дзейнасць БНФ «Адраджэння» на Магілёўшчыне чым адзначалася? У вас — это у каго? Я спадара Ну, Віталя. я так разумею, што гэта да мяне пытанне. Так, я ж, здаецца, звярнуўся. Ясно. Да, Ну, я выбачай. далучыўся да Беларускага народнага фронту, вось мой квіток, у 97 годзе, калі ўжо, на жаль, пачаўся наступ на беларушчыну, на беларускую дэмакратыю, нацыянальныя розныя дзейнасць, і таму заспеў, скажем так, не спачатку дзейнасць Беларускага народнага фронту, але тым не менш я магу сказаць, галоўнае — это тое, што мы ўвесь час былі як у маштабах усёй Беларусі, так і ў маштабах Магілёўшчыны нейкай такой кузняй кадраў, з якой выходзілі рознага кшталту грамадскія актывісты, палітычныя дзеячы, навукоўцы, ну і просто добрыя, выбітныя людзі. Это і Малады фронт, і розныя асветніцкія арганізацыі, ну, шмат можна казаць. Людзі былі і дэпутатамі мясцовых саветаў, і дырэктарамі музеяў, і кіраўнікамі рознага кшталту установаў, таму я думаю, што ёсць пра што казаць. Ну, можна так сказаць, што БНФ «Адраджэнне» было свайго роду такая, ну, калі ўжо не кузніца кадраў, да, а можа быць, ну, як такі Ну, інкубатар універсітэт такі. мільёнаў, так скажем. Так, потому что прафсаюзныя дзеячы, праваабарончыя арганізацыі — гэта ўсё першапачаткова былі сябры БНФ «Адраджэнне». Тут, ну, просто для тых, хто хаця б мінімальна ведае вось гэтыя расклады ў грамадскім палітычным полю Беларусі, я думаю, што пытанне зразумела, што такое быў БНФ там і ў краіне, ў Магілёўшчыне. Я хочу нагадаць нашым гледачам, што мы працуем у прамым эфіры і вы можете задаваць свае пытанні у чаце нашага YouTube канала, а таксама выказваць свае думкі, нейкія меркаванні. Я пераходжу да наступнага пытання, і гэтае пытанне будзе сугучна таму сцвярджэнню, якое вось ужо напісала Вольга Варанец: «Идеология диктатуры — уничтожить народную культуру». Вось вы і спадар Віталій, спадар Міхась у грамадскай дзейнасці далёка не першы год. Вось, спадар Міхась, для вас ліквідацыя абедзвюх гэтых арганізацый, ну і ў вашай прыватнасці ТБМа, як мы кажам, чым сталася? Ну, іх, конечно, не дзве, іх нашмат болей Не, ну, ліквідавана. гаворку мы вядзем аб гэтых арганізацыях. Ну, я разумею. Асабліва нічым не сталася. Справа ў тым, што людзі думаюць, што калі забараніць гэтыя грамадскія аб'яднанні, то нешта ў этом сэнсе ну, замоўкнуць яны неяк ці не. Справа ў тым, што мы будзем працягваць сваю работу спакойна, тэкстамі, зносінамі з людзьмі і гэтак далей. Класы беларускія ж не закрываюцца, у Менску працуюць беларускія гімназіі, і яны будуць дзейнічаць. Вандроўкі мы беларускія будзем праводзіць, як і раней, летом ці калі там. Усё гэта будзе працягваць рабіцца. Ну, можа, у нейкай меншай ступені, таму што перашкод будзе болей, я думаю. Ну, то бок дзейнасць сяброў ТБМ, яна не спынілася. Ну, Не прыватнасці спынілася сяброў. і не спыніцца. А, спадар Віталій, а у вас як дзейнасць ну, паасобных, я не ведаю, сябраў БНФ «Адраджэння», яна будзе працягвацца у вось цяперашніх варунках, варунках ліквідацыі арганізацыі? Ну, ведаеце, калі звяртацца да гісторыі нашай арганізацыі, то мы памятаем, што з 88 по 91 год Беларускі народны фронт, дарэчы, на піку сваёй папулярнасці і магутнасці быў не зарэгістраваная арганізацыя, але гэта тым не менш ніяк не перашкаджала дабівацца, дасягаць вось гэтых дасягненняў, якія былі зроблены на пачатку, напрыканцы 80-х, на пачатку 90-х гадоў. В принципе, ну, я думаю, что ніякая фармальная забарона, яна нічога не памяняе і не знішчыць, потому что Беларускі народны фронт — гэта хутчэй за ўсё не столькі нават арганізацыя, сколькі канцэнтраваная нацыянальная ідэя, якая вось увасобілась у таких арганізацыйных формах, як там БНФ ці партыя БНФ. Таму, ну, не можа же дыктатура прымусіць людзей думаць інакш. Ось я ўсё жыццё там сваё свядомае палітычнае быў нацыянал-дэмакратам, а зараз што, я стану ябацькам ці лукашыстам? Нет, натуральна. Конечно, мы камунікуем і будзем камунікаваць. У якія арганізацыйныя формы гэта выльецца, ну, тут пытанне, я кажу, часу, але тым не менш нічога, ніякай сваёй мэты дыктатура гэтым крокам не дасягне. Да, фармальна мы былі пазбаўлены рэгістрацыі, але тым не менш і людзі засталіся, і галоўнае, што ідэя жыве і будзе жыць. Ну вось, паслухаўшы вашы адказы, я прыйшоў да высновы, што вы так аптымістычна настроены на будучае, ну, па меншай меры тых людзей, якія былі ў арганізацыі, маю на ўвазе ў іх грамадскай дзейнасці. Ну, калі у вас такі аптымізм, дык а якая была сапраўдная мэта закрыцця арганізацыі? Вось, Віталь, адкажыце, ну, на ваш погляд, чаго дабівалася ўлада, закрываючы БНФ «Адраджэнне»? Гэта абсалютна лагічны і чаканы крок улады ў дадзенай сітуацыі, таму што калі кола рэпрэсій пачынае раскручвацца, ну, вельмі цяжка чакаць, што яно неяк спыніцца. Да? Яно працягвае каціцца і давіць лёсы людзей, арганізацыі і гэтак далей, гэтак далей. Калі зноў жа звярнуцца да гісторыі, мы памятаем, што першыя крокі ось устанаўлення гэтай дыктатуры Лукашенко, якія яны былі? Першы выразны крок — гэта былі белыя плямы ў газетах, да? Калі забаранілі друкаваць даклад сябра Беларускага народнага фронта Сергея Антончыка о карупцыі ў атачэнні Лукашенко. А другі такі выразны крок — гэта Так, помню пра гэта. у весну 95 -го года збіццё тых же дэпутатаў Беларускага народнага фронта. То бок яно, ну, фактычна дыктатура пачала усталёўвацца, калі Лукашенко пачаў вайну супраць БНФ. Ну і таму натуральна, лагічна, што на піку сваёй дыктатуры, натуральна, перад падзеннем гэты пік, мы гэта разумеем, на піку сваёй дыктатуры ён спрабуе дарабіць тую справу, якую пачаў. Таму, ну, ўсё, што супрацьстаіць дыктатуры, ўсё, што супрацьстаіць анексіі Расіі, скажем так, на Беларусі, все будзе знішчацца, і, на жаль, гэта і адбываецца. Спадар Міхась, ваша думка на гэты конт. Існая мэта закрыцця ТБМ, ну, і іншых культурніцкіх, адраджэнскіх арганізацый? Ну, я падтрымліваю гаспадара Віталя. Ідзе расчыстка тэрыторыі, расчыстка з той мэтай для таго, каб неяк так хітрэй зрабіць вось гэтае аб'яднанне Расіі і Беларусі, каб Беларусь як бы перастала існаваць, это канцовая мэта. Але справа ў тым, што, як кажуць, забаронены плод салодкі. Калі б, скажем, акрамя таго, што закрылі там таварыства беларускай мовы, іншыя беларускія аб'яднанні, каб яшчэ і забаранілі беларускую мову, то это было б ёй на карысць. Таму што Вы так лічыце, да? Да, конечно, тады б усім стала цікава, што гэта за мова, усе б сталі яе вучыць. І вось, скажем, вось гэты значок сімвал. Ну, гэта эмблема ТБМ. Да, дзе і эмблема Скарыны, і Пагоня, да яго неяк ставіліся так не вельмі паважліва, а цяпер ён стане, гэты значок, вельмі высокім знакам, і да якога людзі пачнуць цянуцца. І чым больш забараняць будуць, тым цікавей для звычайнага чалавека стане і гэта аб'яднанне, і гэтая сітуацыя. Ну, вельмі такая цікавая логіка, што старшыня, хай бы, ну і чалавек, які быў бы старшынёй, калі б не забаранілі гэта, не ліквідавалі Таварыства беларускай мовы, заклікае да забароны, па сутнасці, беларускай мовы, каб яна была больш прывабная для большай колькасці людзей. Вот, ведаеш, можна я дадам тут? Справа ў тым, Калі што ласка. Аднойчы Рыгор Барадулін на нейкім з'ездзе, не помню на якім, сказаў такую дзіўную думку, якая у мяне таксама залазіла, просто я баяўся яе выказваць. Ён сказаў, што каб беларускія школы ў вёсках пазачыняць, то гэта было б на карысць, таму што у тых школах, якія лічацца насамрэч беларускімі, беларускага нічога няма. Там і шукаюць і падручнікі рускія, і ўвогуле да беларускай мовы ставіцца так нізка, што толькі адвучваюць людзей ад беларускай мовы. Калі так вучыць у беларускіх школах, то лепш уже хай будзе беларуская мова забаронена. Тады да яе пачнуць цянуцца, конечно, так. Ну, мы ўсе разумеем, што гэта ліквідацыя арганізацый культурных і адраджэнскіх, якія рупіліся на карысць беларушчыны, гэта ўсё палітыка. Мы помнім, што ў папярэднім складзе дэпутатаў Палаты прадстаўнікоў нашага, так бы мовіць, парламента, бо сапраўдным парламентам яго не назавеш, была старшыня Таварыства беларускай мовы Алена Анісім. Я, дарэчы, яе запрашаў сёння да нашага эфіру, але, на жаль, яна, напэўна, не змагла, бо ў дарозе, як яна патлумачыла. Вось вы, бо кожны з вас грамадскі дзеяч, спадар Віталь, ён яшчэ да таго і ўзначальвае абласную арганізацыю партыі БНФ. Вось як вы ацэньваеце тыя дзеянні, калі яны былі, канешне, і ўвогуле знаходжанне спадарыні Анісім у Палаце прадстаўнікоў? Вось, спадар Віталь, вам першаму хачу даць слова для адказу на гэтае пытанне. Ну, наколькі я ведаю, спадарыня Анісім рабіла пэўнае намаганне дзеля абароны беларускай мовы, пашырэння арэалу яе ўжытку. Тым болей, што адным з яе памочнікаў быў старшыня нашай арганізацыі Рыгор Андрэевіч Кастусёў, які зараз знаходзіцца ў вязніцы. Вось, я думаю, што, ну, больш падрабязна і лепш бы распавяла яна сама ці вот мой калега. Не, ну, бо ваша ацэнка яе дзейнасці. Ну, ацэнка дзейнасці, разумееце, як ну, палітычнай в данным выпадку фігуры, постаці палітычнай менавітай, бо ўсё ж такі дэпутат Цяжка парламента. даваць ацэнкі, бо вы правильно абсолютно сказали, что парламента як такога няма. Гэта нейкая шырма, ну, шла гульня ў дэмакратыю, шла гульня, ну, нават не ў дэмакратыю, а ў нейкую оттепель. І трэба было камусьці штосьці паказаць, таму, ну, запрасілі ці далі магчымасць патрапіць у парламент гэтым двум жанчынам. Ну, маглі быць абсалютна іншыя людзі. Таму казаць пра эфектыўнасць працы тут, ну, да, гэта была трыбуна, да, напэўна, спадарыня Алена рабіла пэўныя захады, але, ну, напэўна, была і карысць з гэтага. Мы ведаем, што не так давно яшчэ сумна вядомы дэпутат Марзалюк быў беларускамоўным. Вось. Ну, не будзем узгадваць Марзалюка, бо зараз гаворка не аб ім. Ён не тая постаць, якую варта зараз нам абмяркоўваць. Ну вось вы казалі, што былі, ну, я так зразумеў з вашага адказа, што былі пэўныя плюсы яе дзейнасці. А ці быў плюс увогуле у уваходзе ў гэтую палатку, тым больш што ніводныя выбары Ну, пачынаючы там ад сярэдзіны 90-х гадоў, у Беларусі не былі ні справядлівымі, ні празрыстымі, ні свабоднымі. А тут спадарыня Анісім увайшла у так званы парламент, і ўсе з гэтым пагадзіліся. То бок пагадзіліся з тым, што прадстаўнік незалежніцкай арганізацыі, дэмакратычнай арганізацыі, ну, уваходзіць парламент, які абраны несумленна, несправядліва, непразрыста. Ну, справа ў тым, што гэта зняла нейкае, скажем, ну, таўро такой забароненасці ці апазіцыйнасці беларускай мовы, што насамрэч ёсць вельмі пазітыўным. Разумееце, ну, доўгі час беларуская мова, беларускасць, беларусізацыя мела нейкі такі флёр з дапамогай, канешне, лукашыстаў, што гэта, ну, нейкія адгалоскі апазіцыйнай дзейнасці. Насамрэч гэта ж не так, гэта ж агульны здабытак усёй нашай нацыі. Разумееце, і тое, што у парламенце была старшыня таварыства беларускай мовы, якая мела магчымасць рабіць пэўную працу дзеля пашырэння, дзеля зняцця гэтага таўра забароненасці ці апазіцыйнасці, гэта, натуральна, і з палітычнага пункту гледжання добрая з'ява. Таму вось так. Ну, добра, я зразумеў ваш адказ. Спадар Міхась, ваше меркаванне адносна дзейнасці Анісім на пасадзе дэпутата Палаты прадстаўнікоў? Я згодзен з тым, што яна не была абраная. У нас жа выбараў у апошнія 20 гадоў фактычна няма. Яна была прызначаная дэпутатам. І, натуральна, яна як бы стварала карцінку такую прыгожую для замежжа больш, што, маўляў, паглядзіце, у нас і апазіцыя прадстаўлена. Мы паспрабавалі гэты варыянт, і не трэба сказаць, што гэта было абсалютна нулявы варыянт. Яна нешта карыснае зрабіла. Ну, напрыклад, яна дамаглася таго, што вось гэтая палата стала прымаць законы уже на двух мовах, а то раней было толькі на адной мове, натуральна, ведаеце, на якой. Уже гэта один плюс. Па-другое, яна паспрыяла таму, што ўсё ж такі у нас быў зарэгістраваны Беларускі нацыянальны універсітэт імя Ніла Гілевіча. Які, дарэчы, адкрыць так і не ўдалося. Ён адкрыты быў, ён фактычна пачаў дзейнасць уже ў мінулым годзе. Пакуль падрыхтоўчую, але дзейнасць пачалася. Ну, так. Уся дакументацыя была зроблена, і яна ўжо была зацверджана. У прынцыпе, нічога там апошнія штрыхі заставаліся, трэба было. Гэта ў тым ліку дзякуючы яе намаганням і намаганням Алега Трусава было зроблена. Такім чынам, нейкія пэўныя захады, дзякуючы яе дэпутацтву, былі зроблены. Ну, але невялікія, на жаль. Справа ў тым, што карцінка карцінкай, яна там выступала нешта, але калі падымаць руки, то яе рука была у большасці адзінай ці, можа, не адзінай, але у яўнай меншасці. Ну, з вашых адказаў я зразумеў, што тут нават гэты псеўдапарламент трэба было прабівацца праўдамі і няпраўдамі. Так скажем, з аднаго боку кажучы, што выбары несапраўдныя, а з другога боку ідучы туды працаваць. Ну, такое меркаванне таксама мае права на існаванне. У мяне пытанне да вас, спадар Міхась, адносна закранутага вамі ўжо універсітэта, нацыянальнага універсітэта, які стварала таварыства беларускай мовы. Як всё развівалася і чым скончылася? Што цяпер з гэтым, ну, з гэтай ідэяй нацыянальнага універсітэта? Ну, па-першае, вельмі марудна і з цяжкасцю прабівалася дакументацыя. Дакументаў там трэба было вельмі шмат. Акрамя таго, там жа патрабавалася, каб былі падрыхтаваны і выдадзены падручнікі адпаведна. І падручнікі, по-моему, больш за два дзесяткі напісаны і выдадзены. Падручнікі створана бібліятэка універсітэта, у тым ліку там я частку сваёй літаратуры туды перадаў, і шмат хто туды перадавалі. Падобраны штат у большасці, і падрыхтоўчае аддзяленне пачало працаваць фактычна ўжо. Пытанне ў тым, каб пачаў працаваць універсітэт, там заставаліся некалькі апошніх дакументаў, якія павінны быць зацверджаны. Пакуль з гэтым Ну, пакуль гэтага не хапіла, але фактычна ён уже пачынаў працу, універсітэт. Я думаю, што цяпер, на вялікі жаль, гэта будзе справа прыпыненая. В прынцыпе, на пэўны час аб нацыянальным універсітэце варта ўвогуле забыць. Ну, да лепшых Пакуль часоў, так. так скажем. Ясна. Ну, крыху вяртаючыся да ліквідацыі арганізацыі, калі мы ўжо аб гэтым вядзем гаворку, вось для сябраў вашых арганізацый, і ТБМ, і БНФ «Адраджэнне», ось як яны ўспрынялі гэтую навіну, так скажем, хаця, канешне, там справа сюда гэта ішла, што хутчэй за ўсё ліквідуюць, нягледзячы на тое, што былі перапынкі ў разглядзе Вярхоўным судом пытання аб ліквідацыі. Ось што кажуць людзі, так скажем, сябры вашай арганізацыі, ваши паплечнікі? Спадар Віталь, калі ласка. Ну, люди, конечно, скажем так, незадаволены гэтым рашэннем. Ну, тым не менш, вы правильно сказали, что гэта чаканае рашэнне і, на жаль, у логікі ў сённяшніх падзеях інакш і быць не магло, таму што каб не зачынілі БНФ, гэта атрымала, што БНФ нейкая калабаранцкая арганізацыя, якую ўлады вот захоўваюць паміж тымі, якіх там знішчаюць, там праваабарончыя, там прафсаюзныя, там увогуле там дабрачынныя арганізацыі. Таму гэта, на жаль, лагічная падзея. Ну, людзі як паставіліся там з сумам альбо абыякава, можа, увогуле нешта там, ну, кажуць, што трэба пісаць там, скардзіцца і штосьці рабіць такое. Вось Не, такі ну, натуральна, нейкі. Все шляхі юрыдычныя, яны будуць пройдзены, все дзеянні, якія вымагае дзейснае заканадаўства, яны будуць прадпрыняты, і, ну, і будзе абскарджанне гэтага рашэння, калі ёсць такая магчымасць, і гэтак далей. Вось, сказаць, што нейкім там цяжарам ці сумам на наши плечы абрынулась гэта навіна, то не. Яна, натуральна, не радасна, але, ну, на жаль, яна чаканая. Тут няма чаго, ну, саміх сябе падманваць. У той сітуацыі, якой мы зараз, гэта, ну, інакш і быць не магло. Тым не менш, я думаю, што абсалютная большасць нашых сябраў не падалася там нейкай скрухі, там разачараванню ці там пазбавіла сваіх там нацыянальна-дэмакратычных поглядаў. Я думаю, што мы як існавалі, так і будзем існаваць. Я думаю, што ось я, напрыклад, і маю, як кажуць, партыйны квіток і партыі БНФ, БНФ «Адраджэнне», я ніколі іх не выкіну, не зракуся і не знішчу, разумееце. Я думаю, што абсалютная большасць фронтаўцаў, як сённяшніх, так і былых, таксама застануцца на сваіх пазіцыях, маючы там рэгістрацыю в лукашэнкаўскім там мін'юсце ці не маючы. Таму для нас гэта, в прынцыпе, так, непрыемная, сумная падзея, але тым не менш мы да яе былі маральна падрыхтаваны, і ніхто не збіраецца складаць рукі і, скажем так, адыходзіць ад сваіх перакананняў. Спадар Міхась, ну а ось сябры вашай арганізацыі, яны прыслухаліся да закліку Алены Анісім, што не трэба адмаўляцца ад тых высокіх мэт, якім служыла ТБМ. Ось што яны зараз думаюць, робяць? Ну, ты ведаеш, мы цяпер зараз мала кантактуем паміж сабой па прычыне ковіда. Раней у нас кожны месяц, нават часцей, мы збіраліся то на беларускі гурток, то на якую-небудзь вандроўку па Магілёву, то яшчэ куды. І мы ж кантактавалі паміж сабой вельмі цесна. А зараз мы мала кантактуем, але я упэўнены, што людзі адчуваюць тое, што і я адчуваю. Бо яны выходзілі і на вуліцы, скажем, год назад, і яны, некаторыя з іх атрымлівалі нейкія тэрміны па 15 сотняў ці яшчэ. Карацей кажучы, я думаю, што тыя самыя людзі, яны у большасці, абсалютнай большасці застануцца адданымі нашай справе і у меру сваіх сіл будуць дзейнічаць у тым жа кірунку. Ну, я зараз перайду да тых допісаў, якія нам дасылаюць нашы гледачы. Жанна Грыбцова. Мне шмат гадоў, ніколі не карысталася нашай мовай, але за апошні год чамусьці стала яе ўжываць. Мабыць, нязграбна, але вывучаюся патроху. Гэта, пэўна, вось, так скажем, 1-0 на карысць спадара Міхася, які казаў, што трэба забараніць беларускую мову, яна пачне быць вельмі прывабнай для большасці насельніцтва. Гендрык Патэйка: «Беларусы, трэба, каб беларуская мова гучала ва ўсёй краіне. Жыве Беларусь!» І зноў жа ён піша: «Беларуская мова — гэта спадчына. Гісторыя, рэлігія», пэўна, ён хацеў напісаць Беларусь. «Я як малы быў, нас вучылі беларускай мове, родную мову, жыве Беларусь!» Вось такія допісы прыйшлі. Ну, а у меня такое. Можна маленькі каментар? Так. Некалі у мяне быў адзін знаёмы, які беларускую мову паважаў, але казаў, што ён яе не ведае і размаўляць на ёй не будзе ніколі. Аднойчы я пачуў ад яго беларускую мову, спытаў, што здарылася. Ён сказаў: «А я зразумеў, што на беларускай мове няма вот этой мацернай лаянкі, яна чысцейшая». Яму гэта спадабалася, і ён на ёй пачаў размаўляць. Так што, кажучы, ніколі ніколі, а раптам вот, я думаю, што і у другіх людзей такое будзе. Ну, тым не менш, на сённяшні дзень сітуацыя даволі такая сумная. Мы ўжо закранулі тое, што чакае далейшае, вось, ну, лёс, так скажем, у грамадскай дзейнасці тых людзей, які ўваходзілі і ў ТБМ, і ў БНФ «Адраджэнне», там, у другія культурніцкія арганізацыі. А што ўвогуле чакае беларускую культурную прастору, дэмакратычную прастору вось ад ліквідацыі такіх арганізацый, як вашы? Чаго можна чакаць у бліжэйшым будучым? Вось спадар Віталь сказаў, што гэта Лукашэнка у агоніі нібыта спрабуе знішчыць все, што было. А што далей, вось, калі гэтая агонія працягнецца некалькі гадоў? Спадар Віталь, працягніце, калі ласка, сваю думку. Ну, ведаеце, насамрэч агонія агоніі, але гэтыя працэсы распачались, ну, мы памятаем, вось канец 90-х гадоў, пачатак 90-х гадоў, калі быў так званы сумнавядомы віцэ-прэм'ер Замяталін, і рознага кшталту прапагандысты займались наўпрост антыбеларускай дзейнасцю на беларускім радыё і тэлебачанні і гэтак далее. Потом трохі іх попусціла, пачались часы так званай адлігі, але мы памятаем, вот сачылі, што апошнія там гады, напрыклад, з 17-18 пачалась моцная зачыстка інфармацыйнага поля, арганізацыйнага поля ад, скажем так, беларускіх рэсурсаў інфармацыйных. Мы побачылі, што рэсурсы рускага мира пачалі тут, як кажуць, даваць свае расткі, парасткі, нейкія арганізацыі умацоўвацца, там казацкія, румолы і гэтак далей, саюзніцкія, вось гэтыя ўсе. І зараз просто, я так разумею, ідзе расчыстка вось гэтага інфармацыйнага і арганізацыйнага поля менавіта вот у рэчышчы гэтых інтэграцый, што Лукашенко робіць разам з Пуціным. Потому что, ну, відавочна, што як бы там хто хацеў, не хацеў, гэта, як кажуць, уходящая натура. На жаль, ён сыходзіць, не пакідаючы за сабой нічога, разумееце, Ну, добрага. Спаленую зямлю такую, так? Так, спаленая зямля, як кажуць, выпаленую зямлю. З Москвы, яны ее там подпалили, каб не доставалось там Наполеону. Вось нешта падобнае. Я сыйду, але вот все знішчу, разумееце. Таму, на жаль, гэты працэс цягнецца, і ён будзе ісці. І тут ад грамадства залежыць, наколькі далёка ён зойдзе. Спадар Міхась, вось вы чаго чакаеце ад знішчэння арганізацыі беларускай культурніцкай накіраванасці? Ну, я, як і ўся краіна, усе застылі ў чаканні, разумеем чаго. Некаторы час будзе, ну, застой у нейкім часе, у нейкім родзе. Можа, ён працягнецца некалькі гадоў. Але просто калі ведаць гісторыю, то можна не турбавацца. Я узгадаю іншую краіну, Балгарыю, якая была больш за 500 гадоў пад туркамі. І там была такая сітуацыя, што балгарскіх жанчын туркі забіралі, жанчыны наражалі ад іх дзяцей, і потым гэтых дзяцей выгадоўвалі ў нянавісці да ўсяго балгарскага, і потым адпраўлялі ў Балгарыю на кіраўнічыя пасады. І дзякуючы вось гэтым булгарам магаметанам, як іх называлі тады, балгарская мова была амаль цалкам знішчана. Яна заставалася фактычна толькі, як бы цяпер кажуць, на кухнях дзе-нідзе і у двух церквах у гарах. Калі я быў у Балгарыі, мяне нават абяцалі ў адну такую царкву звазіць, ну, не хапіла часу. Нягледзячы на гэтае, на тое, што балгарскай мовы амаль не стала, як толькі Балгарыя вызвалілася з-пад туркаў і пачалося актыўнае вяртанне балгарскай мовы ва ўжытак. Яна, канешне, за час вось такога гіблага існавання шмат адстала ў развіцці, але зараз яна фактычна мова нароўні з іншымі еўрапейскімі мовамі. І яна заняла сваё месца, тое самае месца зойме і мова беларускай некалі, ну, праз нейкі перыяд паглядзім, які, не ведаю, не буду прадказваць, праз які. Ну вось у вашых адказах я бачу два такіх пункты погляду. З аднаго боку, вось спадар Віталь кажа, што як далёка зойдзе гэта знішчэнне і вынішчэнне ўвогуле ўсяго беларускага, залежыць ад грамадства, а спадар Міхась кажа, што турбавацца не варта, ўсё будзе нармальна, як з'явіцца магчымасць, так ўсё і адродзіцца. Не, турбавацца трэба ўсё ж таки, але Трэба я просто турбавацца. упэўнены, што мы дачакаемся іншых часоў. Так, ну а вось цяпер як супрацьстаяць вось гэтаму разгрому беларускай незалежнай культурніцкай супольнасці, гэтай прасторы беларушчыны па сутнасці, як ёй супрацьстаяць зараз, вось 21, 22 год, што рабіць? Вось, спадар Міхась, вам слова. Калі не проста чакаць, веручы ў тое, што калісьці ўсё будзе добра. Ну, людзям маладзейшым, у якіх ужо з'яўляюцца свае дзеці, я б параіў задумацца аб тым, каб аддаць сваё дзіця ў беларускія класы. Па-першае, там ёсць шмат плюсаў. Тое, што там працуюць вопытныя настаўніцы, разумныя, вопытныя у кожным класе. Па-другое, калі ў класе 3, 4, 5, 6 чалавек, а не 25-30, то гэта натуральна ўжо вялікі плюс. І я вот калі рабіў даклад недавно быў кангрэс даследчыкаў Беларусі, я звярнуў увагу на одну акалічнасць, тое, што у гэтых класах можна ісці па праграме хутчэй, чым у іншых класах. Можна, напрыклад, за 3 гады прайсці чатыры класы пачатковай школы і сэканоміць некалькі гадоў жыцця маладога чалавека. І ёсць іншыя плюсы. Потым мы ж, калі ковід все ж таки скончыць, таксама будзем сустракацца нешта на нейкія імпрэзы, на нейкія спектаклі, на нейкія канцэрты, і там мы можем і чакаць і сваімі сіламі рабіць нешта беларускае. І акрамя таго, пісаць тэксты, кнігі выдаюцца беларускія, і варта раіць людзям чытаць такія кнігі, таму што там ёсць вельмі цікавыя, асабліва кнігі, якія тычацца гісторыі Беларусі. Гісторыю Беларусі у нас пакуль яшчэ вельмі мала ведаюць. І адно навуковыя кнігі, а ёсць яшчэ і навукова-папулярныя і, акрамя таго, гістарычныя апавяданні, аповесці, раманы шмат якіх беларускіх пісьменнікаў, пра якія пакуль яшчэ ў народзе мала ведаюць, мала чытаюць. Ну, дзякуй вялікі, я зразумеў. Ну, але перад тым, як я папрашу адказаць на тое ж самае пытанне спадара Віталя, зачытаю каментар нашага калегі Алеся Сабалеўскага. Трэба больш актыўна карыстацца сучаснымі інтэрнэт-тэхналогіямі для стасункаў, сустрэч, абмеркаванняў, калі няма магчымасці рабіць у рэале, у тым ліку праз кавід. Ну, вось такое меркаванне выказаў Алесь Сабалеўскі. Спадар Віталь, што вы думаеце, што трэба рабіць, каб супрацьстаяць далейшаму вось разгрому беларускай культурніцкай супольнасці? Ну, па-першае, цалкам падтрымаю свайго калегу Міхася Булавацкага ў тым, што ён казаў, абсалютна слушныя, правільныя рэчы. Ну і плюс, зноў жа, калі паглядзець гісторыю, не адныя мы такія, да, якія нацыі амаль страцілі ці зусім страцілі мову. Акрамя балгарскай, у той жа Еўропе гэта чэшская, славацкія нацыі, тая ж нарвежская, мала хто ведае. Я ўжо маўчу пра іврыт габрэйскі, гэтак далей, гэтак далей. То бок тэхналогіі вяртання мовы, яны адпрацаваныя, самае галоўнае — распачаць сябе, да? Вот кожнаму, каму баліць за мову, за нацыянальную ідэю, за нацыянальную свядомасць, трэба проста пачаць больш ужываць роднай сваёй беларускай мовы. Ну, саромеецесь сказаць, саромеецесь размаўляць, мець нейкія дачыненні публічна, ну, пачніце там з допісаў у сацыяльных сетках на роднай беларускай мове. Там замоўце віншаванне там свайму сябру ці родзічу на беларускай мове. Падтрымлівайце усяляк гэтае кнігавыданне, там фінансава, арганізацыйнае, гэтак далей. Прымайце ўдзел у беларускіх імпрэзах, у тых же там канцэртах, нейкіх выставах, спектакляў. То бок пашырайце па меры магчымасці вось гэту сферу ўжытка беларускай мовы, і все будзе нармальна. Насамрэч носьбітаў пасіўных мовы, прынамсі у Беларусі, іх большасць. Бо все мы ее так ці інакш вывучалі ў школе і хаця б раз пораз чуем там у сродках масавай інфармацыі. Таму, в прынцыпе, нічога тут складанага ці звыш там нейкага натуральнага няма. Гэта натуральна беларусам у Беларусі размаўляць беларускай мовай і падтрымліваць беларускую і ўсяляк развіваць беларускую культуру. Ёсць нават зараз цэлыя параднікі розных ініцыятыў, якім чынам беларусізаваць вось свой асяродак і цалкам усю Беларусь. Таму самае элементарнае — пачніце з сябе. Вось і вся парада. Ну, перад тым, як завершыць перадачу, я хачу прачытаць яшчэ адзін допіс нашага гледача, зноў Гендрык Потейко. «Лукашэнка не знішчыць нашу родную мову, як бы ён не хацеў. Наша мова гучыць у замежжы, у Амерыцы, Літве, Латвіі і шмат другіх краінах. І ёсць падтрымка, людзі хочуць, каб гучала наша беларуская мова». Ну, напэўна, найбольш варта завяршыць нашу перадачу не толькі падзякай вам, спадар Міхась, вам, спадар Віталь, за тое, што прынялі ўдзел, але і словамі Францішка Багушэвіча: «Не пакідайце мовы нашай беларускай, каб не ўмёрлі». Бо як мы бачым, што ўсе гэтыя ліквідацыі арганізацый, там пазбаўлення офісаў, банкаўскіх рахункаў і так далей, яны нішто ў параўнанні з беларускай мовай, калі мы яе будзем трымацца, калі будзем навучаць сваіх дзяцей па-беларуску, калі будзем выкарыстоўваць яе часцей, як гэта магчыма хаця б, то ўсе гэтыя намаганні лукашэнкаўскай улады, яны будуць нічога не вартыя. Дзякуй вялікі усім, хто быў з намі. Яшчэ раз дзякуй нашым гасцям. Жыве Да Беларусь! пабачэння. Жыве Жыве Беларусь! Беларусь!